На старт! Марш! Хуткасць, спрытнасць і тактыка. Першымі прорывацца ў ваенных рэаліях выйшлі студэнты Віцебскага медуніверсітэта. Падыходзіць з халоднай галавой да справы для будучых урачоў не навінку. 60 хвілін выпрабавання і вось яны на фінішнай прамой. На палігоне адна каманда змяняе іншую і побач са стартам ва ўсю рыхтуюцца прадстаўнікі Гомельшчыны. Паўднёва-ўсходні рэгіён прадстаўляюць студэнты тэхнічнага універсітэта. У гэтым годзе ўзброіліся прадстаўніцамі прыгожага полу. Апрануць усё гэта першы этап ваенна-прыкладной гульні, а далей пачынаецца самае складанае. Узвядзенне фартыфікацыйнага збудавання, разборка і зборка аўтамата, снайперская дуэль, пераноска параненага, перамяшчэнне артылерыйскай прылады, марш-кідок і гэта далёка не ўсё. Час, дакладнасць і хуткасць – галоўныя складаючыя поспеху ў дадзенай гульні. На кожным этапе выяўляецца свой пераможца, пасля чаго паказчыкі суміруюцца і атрымліваецца канчатковы вынік. Што тычыцца дзяўчат у камандзе, то ім патурання ніякага няма, усе на роўных. Ідэя правядзення такога мерапрыемства з'явілася некалькі гадоў таму. Гэта працяг слаўных традыцый і такіх ужо улюблёных гульняў, як зарніца або арлёнак. Гэта не толькі пра камандны дух і якасна праведзены час, але і пра выхаванне падрастаючага пакалення. Галоўная мова гульні ў складзе каманд не павінна быць ваенных і курсантаў. Праграму фарміравалі насычана, але з розумам. Такі вопыт маштабнага распаўсюджання для аўтараў праекта ўпершыню, але планы на далейшае яго жыццё маштабныя. Тым не менш, перамога застаецца на гомельскай зямлі. Гомельскі тэхнічны універсітэт забраў першае месца. Срэбра адпраўляецца ў Магілёўскую вобласць. На трэцім месцы аказаліся віцебскія медыкі.